Всім привітанне, мяне завуць Алесь Буракоў, я з Магілёва. 8 лістапада я меў размову з супрацоўнікам міліцыі Паўлам Катом, які хацеў са мной сустрэцца з нагоды таго, што ў адносінах да мяне вядзецца праверка ў межах крымінальнага працэсу. Па меркаванню лейтэнанта Паўла Ката, я адмініструю сайт правы чалавека ў Магілёве msprint.online, які адносіцца да праваабарончага цэнтру «Вясна». І сыходзячы з ягонай логікі, паколькі праваабарончы цэнтр «Вясна» не мае рэгістрацыі, ён з'яўляецца незарэгістраванай арганізацыяй, і паколькі я працую з ім, я парушаю закон. І ён мне наўпрост сказаў, што праверка вядзецца па артыкулу 193 прым 1. Ужо ён паспеў правесці 3 размовы з людзьмі, публікацыя пра якіх трапляла на сайт msprint.online. І ўвогуле праверка была распачата яшчэ 8 кастрычніка. Дзеля таго, каб надалей праблем у мяне не было, ён параіў мне не займацца журналістыкай і сядзець ціхенька. Пры гэтым ён сказаў, што мы з ім яшчэ неаднаразова сустрэнемся. Я ведаю, што я закона не парушаў, і нічога супрацьпраўнага я не раблю, не рабіў і не буду рабіць.